Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў – ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе? Хутка стане вядома. Знаёмімся. Добрый день, меня зовут Алина, я капитан команды от Гомельской областной библиотеки, и зараз я представлю удзельников нашей команды. Яна, Ірина, Марина, Святлана. На пытанні па мове, культуры, гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску обезьяна, па-беларуску ці верыце вы, што ў слове «хваля» няма канчатка? Колькі галосных літар у слове «лаўка»? У выніку якой аперацыі адбылося вызваленне Беларусі ад фашызму? Колькі вядома статутаў Вялікага княства Літоўскага? Брэст, Віцебск, Гомель, Магілёў, Мінск. Якога абласнога цэнтра Беларусі не хапае? Багаткі – гэта расліна ці адзенне? Аповесць «Палескія Робінзоны» напісаў Маур. Імя пісьменніка назавіце. Помнік якому знакамітаму савецкаму клоуну знаходзіцца побач з гомельскім дзяржаўным цыркам? У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Па-руску глаза, па-беларуску. 3 удзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Меня зовут Алина, я набрала большую колькость баллов. Я выбираю категорию «История» и гуляю другой. Меня зовут Ирина, я набрала другую колькость баллов, выбираю категорию «Культура» и гуляю першей. Меня зовут Святлана, мне засталась категория «Мова», гуляю апошняй. Мы пазнаёміліся з фіналісткамі. Першая з іх, а менавіта Ірына, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія пакуль застаюцца за сталом. Сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба, бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналістаў. Ірына, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Добрый день, я таксама вельмі рада сёння быць разам з вами. Вы выбралі культуру, працуеце ў Гомельскай абласной бібліятэцы. Так. Скажыце, калі ласка, якім чынам вы трапілі на працу ў гэтую установу і калі гэта было? Трапіла, як усе, пасля бібліятэчнага тэхнікума на той час маладзенькай дзяўчынкай. І засталася на цэлых 15 год. Ну, відаць, так цікава працаваць у бібліятэцы, калі пралятаюць 15 год як адзін дзень. Вельмі цікава.
як і ўсім гульцам, я вам, вядома, жадаю перамогі, Ірына. Вялікі дзякуй. Катэгорыя культура і першае вам пытанне. Гісторыя якога беларускага выдання пачалася ў 1941 годзе з газеты плаката «Раздавім фашысцкую гадзіну». Варыянты: Вожык, Звязда, Піянер Беларусі. Ваше разважанне? Так. Раздавім фашысцкую гадзіну. 1941 год. 1941 год. Так. Ну, Піянер Беларусі. Так, я сумніваюся ў сваім адказе. Звязда мне чаму-то таксама не падабаецца. Усё-таки пра часопісы, то Вожык больш падыходзіць для такога плакату сатырычнага. І калі я зараз падвяду ітог, то хай гэта будзе Вожык. Так, Ірына падвяла вынік і кажа, што гэта часопіс «Вожык». Так. Я прымаю ваш адказ. Ну, сапраўды, «Піянер Беларусі» не вельмі падыходзіць, гэтая газета, гэтае выданне, таму што яно было адрасавана дзецям, а ўсё ж такі газета-плакат «Раздавім фашысцкую гадзіну» тут больш для дарослых. А вось «Звязда» таксама не падыходзіць. Вы правільна адказалі. Часопіс «Вожык». Я вельмі рада. Малайчына Ірына, гэта добра, што вы усміхаецеся. Сёння сатырычны часопіс «Вожык» уваходзіць у склад выдавецкага дома «Звязда». Штомесяц выдаецца ў Мінску на беларускай мове і застаецца найстарэйшым і адзіным у краіне дзяржаўным выданнем у галіне сатыры і гумару. Ідзем далей. Другое пытанне. Звярніце, калі ласка, увагу на малюнак. Гэта герб. Прамы доказ таго, што ў адзін з раёнаў Беларусі з Балтыйскага мора прыплываў ласось, выява сярэбранай фарэлі на гербе гэтага райцэнтра. І вось пытанне такое. Трэба згадаць назву райцэнтра. Варыянты: Слонім, Астравец ці Карэлічы. Так, Слонім мне не падабаецца. І Карэлічы таксама. І Карэлічы не падабаецца. А вось як Астравец, як-то можа, з востравам. Астравец. Хай гэта будуць Карэлічы. Памянялі. Астравец на Карэлічы. Так. Ваш адказ? В. Карэлічы. Я прымаю ваш адказ. Дзякуй. Краем ласося называлі сапраўды не Слонім, а Астравец. Вы неправильно адказалі. Шкада, Ірына. Ідзем далей. Ідзем далей. Паслухайце. Так. Вобраз мілы, поўны чараў. Перад вами двухскладовая стапа з націскам на першым складзе. Якую назву мае гэты вершаваны памер? Дактыль, ямб ці харэй? Ой, вельмі добры вопрос, добрае пытанне. І я думаю, што гэта ямб. Варыянт Б. На вашу думку, гэта ямб. Не дактыль і не харэй. Ірына, ну чаму не можа быць дактыль? Вось дактыль – гэта неправільны адказ, таму што гэта трохскладовая стапа, там 3 склады. А ямб і харэй – гэта двухскладовая стапа. І трэба было выбіраць менавіта з гэтых варыянтаў. Вы правільна зрабілі, што выбіралі з іх. Ямб ці харэй. Вы сказалі ямб. Так, сказала. А трэба было сказаць харэй. Дрэнна я вучылася ў школе. Справа ў тым, што калі разглядаць ямб, то націск будзе на другім складзе, а харэй характарызуецца тым, што націск на першым складзе. Вобраз мілы, поўны чараў. Запомніце гэта, калі ласка. Добра.
Мы разглядаем 4-е пытанне. Так. Калі ласка, звярніце ўвагу на карціну. Творы гэтага беларускага мастака можна ўбачыць у музеях розных краін. У Беларусі знаходзіцца толькі гэты партрэт. Партрэт Томаша Зана, які быў напісаны ў сярэдзіне 19 стагоддзя. А вам трэба назваць прозвішча мастака, аўтара гэтага партрэта. Варыянты: Іван Хруцкі, Валенцій Ваньковіч ці Аполлінарый Гараўскі. Не ведаю такой картины, Так. а мастаки знаёмы мне, конечно, знаёмы. Іван Хруцкі, конечно, в першую чаргу. Ну, шмат палотнаў Івана Хруцкага Так. знаходзіцца ў Нацыянальным мастацкім музеі. Таму я, як кажу, яго і не разглядаю. 2 варыянты, гэта Ваньковіч і Гараўскі. Добра, бярём падказку маіх дзяўчат, маіх калег. Мае прыгажуні беларускамоўныя. Мне вельмі трэба, каб вы мне дапамаглі адказаць на пытанне. Ірына, Так. дзяўчаты кажуць, гэта партрэт, на іх думку, Валенція Ваньковіча. Я сваім дзяўчатам, сваім калегам Бясконца давяраеце. сёння, да, Зразумела, ваш адказ Б. Ваньковіч. Валенцій Ваньковіч. Добра, я прыняла ваш адказ. Праслаўлены беларускі жывапісец, прадстаўнік рамантызму. Ён нарадзіўся ў 1800 годзе. І гэта Валенцій Ваньковіч. Ой, дзяўчаты маі. Наступнае пытанне ўжо 5-е. Так. І зноў давайце паглядзім на планшет. Звярніце ўвагу на фота. Да гэтага часу Фёдора Махнова, ураджэнца Віцебскага павета, лічаць самым высокім чалавекам на планеце. А якога росту быў беларускі Гулівер? Варыянты: 2,59, 3,05 ці 2,85. Так. Што вам падабаецца? 2,85. 2,85. Падабаецца 2 метры 85 сантыметраў. Уяўляеце? 2 метры 85 сантыметраў. Ну так Гулівер беларускі. Беларускі Гулівер – самы высокі чалавек на планеце да гэтага часу. Фёдор Махноў нарадзіўся 18 чэрвеня 1878 года. Даўжыня ступні магутнага селяніна была роўная 51 сантыметру, паўметра. Ой-ой-ой. Даўжыня далоні 31 сантыметр. Важыў гігант больш за 180 кілаграмаў. Ён быў сапраўдным асілкам. І рост яго быў 2 метры 85 сантыметраў. Малайчына. Гэта я сама сабе. Все правильно. І апошняе пытанне. Паэтычнае. Па традыцыі яно паэтычнае. Добра. І ўсё мілагучна для слыху майго. І звонкае дзе, і густое чаго. Хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі? Пімен Панченка, Ніл Гілевіч, Пятро Глебка. Ой, зараз будзе, як мне сорамна. Я з бібліятэкі. Ну вось менавіта гэтых радкоў. І все. Ну, вы іх ведаеце. Усіх пісьменнікаў ведаю. І радкі гэтыя чула. Знаёмыя, так. Канешне. Гэта Панченка ці Ніл Гілевіч. Вось. Пімен Панченка ці Ніл Гілевіч, вы так. гаворыце. Ось, каб можна было 2 варыянты даваць, правда? Ой, а нельга? Не, нельга, толькі 1. Добра. Так усё ж такі Пімен Панченка ці Ніл Гілевіч? Няхай будзе Ніл Гілевіч. Ніл Гілевіч, Так. я прымаю ваш адказ. Дзякуй.
Гэта фрагмент верша, пад'язджаючы да Мінска. І напісаў гэты верш Пімен Панченка. Так. Нічога страшнага, у Нічога. наступны раз вы будзеце дакладна ведаць і звонкае, дзе і густое чаго Пімен Панченка. Канешне. Ірына, Так. вы набралі 30 балаў. Гэта добрая сума, Добрая. няпросты конкурс. Хочаце 60? Хачу. Ну дык гуляем. Гуляем. Гуляем, цудоўна. Увага! Як гучыць свецкае імя вядомай беларускай асветніцы Ефрасіні Полацкай? Одно слово. Думайте. Вы ведаеце. Я ведаю, ну я ось зараз... Я вось якраз такі чалавек, калі ў такіх абставінах магу ўсё забыць, запамятаваць. Ірына, 3, Так. 2, 1. Не магу вспомніць. Прадслава. Канешне. І запомніцца гэта назаўсёды. Назаўсёды. Дзякуй вам вялікі за гульню, вы цудоўная. Вашу Вам руку. вялікі дзякуй. Аліна, я рада вітаць вас у студыі вялікай гульні. Я таксама рада вас бачыць. Аліначка, вось Ірына узначальвае аддзел у бібліятэцы, а вы у Ленінцы таксама нейкі аддзел узначальваеце? Так, я узначальваю аддзел краязнаўства. Зразумела, а што ёсць пры аддзеле краязнаўства ў Гомельскай абласной бібліятэцы? У нашым аддзеле, на базе нашага аддзела існуе літаратурны музей пісьменнікаў Гомельшчыны і мемарыяльны зал народнага пісьменніка Беларусі Андрэя Макаёнка. Аліна, першае пытанне такое. Які з пералічаных архітэктурных помнікаў знаходзіцца ў Гродна? Сафійскі сабор, Барысаглебская, у дужачках, Каложская царква, Спаса-Преображенская, у дужачках, Ефрасіньевская царква. Сафійскі сабор, чамусь мне кажется, што не. Здаецца, што А не. дзе знаходзіцца Сафійскі сабор? У Віцебску, у Полацку. А Барыса-Глебская, Каложская царква. Уже ў Гродненскай вобласці, но трэба тут падумаць. Спаса-Преображенская, Ефрасіньевская царква. А вось не ведаю, ці Б, ці В. Мне... Давайте Б. Хай вы як першы раз подумала. Так, Адчула так? Адчула, да. Хай будзе Б. Добра, я прымаю ваш адказ. Барысаглебская царква з'яўляецца адным са старажытнейшых архітэктурных помнікаў Беларусі. Яна была пабудавана ў 12 стагоддзі. І менавіта яна знаходзіцца на Гродзеншчыне. Дзякуй. Малайчына. Цудоўна. Наступнае пытанне. Разгледзьце, калі ласка, выяву на планшеце. Герб якога беларускага горада адлюстраваны на экране? Крычаў, Орша, Пінск. Мне здаецца, што Крычаў. Вось чаму ці... Здаецца, што не Пінск. Вось не ведаю чаму, но не Пінск. А чаму вы Оршу не разглядаеце ўвогуле? Не. Вось увогуле не разглядаю. Вось сёння так. Хочацца сказаць, што гэта Крычаў. Ну добра, я прымаю ваш адказ. Крычаў дык крычаў, як вы кажаце. Аліна, гэта сапраўды не герб Пінска. І не Крычава. Гэта герб Оршы. Ну, буду ведаць. Вы памыліліся, цяпер яшчэ ведаеце, што гэты герб быў прыняты яшчэ ў 1620 годзе.
Наступное пытанне, Аліночка. Назовите прозвішча першага старшыні Цэнтральнага выканаўчага камітэту БССР. Зміцер Жылунович, Александр Мяснікоў ці Вільгельм Кнорын? Не В. Дакладна не Кнорын. Не. Мяснікоў, не Жылунович. Я чула гэта прозвішча ранейшае ў школе. Якое цяжкае пытанне. Ну, цяжкае. А у вас жа дзяўчаткі ёсць. Ну, Можа, яны дапамогуць? давайте, да, я думаю, што трэба, каб яны мне дапамаглі. Дарагія мои калегі, калі ласка, дапамажыце мне, адкажыце на пытанне. Аліна, дзяўчаты кажуць, што трэба браць варыянт Б, Александр Мяснікоў. А вы што думаеце? Я даверусь сваім сяброўкам і таксама адкажу, што гэта варыянт Б, Мяснікоў. Ну, добра. Дзякуй, я прыняла ваш адказ. Александр Мяснікоў. Ён правільны. О, вялікі дзякуй. Малайчынка. Наступнае пытанне, 4. Разгледзьце, калі ласка, малюнак. Якому беларускаму іканапісцу належыць стварэнне гэтага абраза? Ян Глаўбіц, Пётр Еўсеевіч з Галынца ці Рыгор Мядзвецкі? З Галынца такое что-то знакомое. Пётр Еўсеевіч з Галынца. Дакладна я не ведаю, але хай будзе адказ Ян Гаубіц. Вось чамусь... Ян Глаўбіц. Глаўбіц. Добра, я прыняла ваш адказ. Твор «Нараджэнне Марыі». Аўтар Пётр Еўсеевіч з Галынца. Вы неправільна адказалі. Ну, нічога. Яночка, нічога страшнага, сапраўды наступнае пытанне. Як называўся дакумент, які ўпершыню абвясціў стварэнне БССР? Дэкларацыя аб абвяшчэнні незалежнасці ССРБ, устаўная грамата ці маніфест часовага рабоча-сялянскага ўраду Беларусі? В. В. Да, не устаўной граматай раней, чамусь мне здаецца, называліся дакументы. Дэкларацыя аб абвяшчэнні незалежнасці СССР РБ. ССРБ. Не. Савецкая В. сацыялістычная рэспубліка В. Беларусь. Прачытайце яго. Маніфест часовага рабоча-сялянскага ўраду Беларусі. Ну, не ведаю, ну, В. В? В. І гэта правільны адказ. Малайчына, малайчына, Аліна. І апошняе пытанне. У які з пералічаных месяцаў прадстаўнікі ўсходнеславянскіх народаў у 15-16 стагоддзях пачыналі адлік Новага года? Чэрвень, верасень, лістапад. Закончилась сяўба якая-нибудь там і ў верасні Новы год. Але... Не, лістапад. Может, тоже с яким праздником. Ой, цяжкае пытанне. Вось такія пытанні я не вельмі люблю. Ладно, будзе верасень. Все, верасень. Верасень. Да, посередине. Дакладна верасень? Ці чэрвень? Ці лістапад? Не, верасень. Я прыняла ваш адказ. Паводле візантыйскай традыцыі пачатак Новага года, новалецця, адбываўся 1 верасня. Малайчына Аліна, вы набралі 40 балаў. Пакуль вы лідар.
У вас пакуль ёсць магчымасць прымножыць вашы балы і зрабіць з 40,80. Пойдзеце ва-банк? Да, Пойдзеце. давайте. Ну, добра, добра. Тады вам пытанне па мове. Ці верыце вы, што ў слове грамадзянін націск падае на трэці склад? Самі прамаўляйце гэтае слово, спрабуйце ставіць націск на розныя склады, вызначайце і адказвайце на пытанне. Ну, громадянин. Громадянин Республики Беларусь. Так. Так, громадянин Республики Беларусь. Анин – это 4-й склад, так? Так. Получается, что... І як, на вашу думку, правильно? Громадянин ці громадянин? Громадянин. Не веру. Алина, 3, 2, 1. Не Ваш веру. отказ. Не веру. Вы не верите. Не. Алина. А трэба было верыць, таму што грамадзянін Рэспублікі Беларусь на трэці склад. Громадянин Республики Беларусь. Ну, Алина, вашу руку. Дякую. Вы малайчынка, з вами цікава. Святлана, я вельмі рада бачыць вас на гэтай пляцоўцы. Дякую, ўзаемна. Я хочу даведацца, вы працуеце ў Гомельскай абласной бібліятэцы імя Леніна колькі гадоў і у якім аддзеле? Я працую у бібліятэцы амаль 13 год. Прыйшла я пасля заканчэння універсітэта культуры і нават побывала у некалькіх аддзелаў супрацоўнікам. А зараз я працую ў аддзеле рэдкай кнігі. Аддзел рэдкай кнігі, цудоўна. А якія кнігі рэдкія? У музеі, у аддзеле рэдкай кнігі ёсць нават усходнія рукапісы, Якога стагоддзя? 16 стагоддзя, 16, 17, 18 І стагоддзя. гэта ўсё можна ўбачыць на свае вочы і дакрануцца да гэтага ці не? Не, дакрануцца нельга, калі няма... Гэта дазвол нейкі трэба? Так, для навуковай ці Вучэбнай дзейнасці. Святлана, першае пытанне. Падумайце і адкажыце. Які з варыянтаў сказа адпавядае граматычнай норме? Тут 3 варыянты. Ён быў адзіным сведкай, ён быў адзінай сведкай, ці ён быў адзіным сведкам. Ось які варыянт правільны. Ён быў адзіным сведкай, ён быў адзінай сведкам, ён быў адзіным сведкам. Выключаем Б. Так. Варыянт. Ён быў адзіным сведкай, ён быў адзіным сведкам. Б Святлана чамусьці выкінула і не разглядае гэты варыянт і зараз думае, ці А, ці В. Правільны адказ. Ён быў адзіным сведкай, ён быў адзіным сведкам. А варыянт. Ён быў адзіным. На якім варыянце мы спыняемся? Ён быў адзіным сведкам В. Варыянт В. Дзякуй, я яго прыняла. Святлана, вы вельмі доўга, сапраўды, выбіралі варыянт. І спыніліся на правільным варыянце. Ідзем далей. У якім з напісанняў прыслоўяў дапушчана памылка? І вось 3 прыслоўі розныя. Па латыні, па-людску, памалу. І розніца ў тым, што па латыні напісана асобна, па-людску праз дэфіс, памалу разам. Па латыні, па-людску, памала. Усё дзяцінства я у голас любіла
умаўляць і тады делать выбор. Але зараз гэта не працуе. Святлана, Да. трэба прымаць рашэнне. Б, па-людску. На вашу думку, по-людску написано неправильно. Тут ёсць памылка. Так, Так. А як мы напишем по-людску? асобна. Асобна, на вашу думку. Ну, добра, я прыняла ваш адказ, варыянт Б. Большасць прыслоўяў з прыстаўкай «па» пішацца разам, ось як памалу. Некаторыя з адпаведным суфіксам і праз лучок. Згадайце, па-руску праз лучок, па-беларуску, па-нямецку. Па-латыні. І па латыні, Святлана, і па латыні вось зараз вы знайшлі. Ваш адказ неправільны. А вось каб вы адказалі па латыні пішацца праз лучок, вось тады быў правільны варыянт. Так. Ідзем далей. Якое з прапанаваных значэнняў фразеалагізма «хоць рэпку спявай» з'яўляецца правільным? Першае – безвыходнае становішча. Другое – выдатны настрой. І трэцяе – нечаканы вынік. Выдатны, так, хоць рэпку спявай. Выдатны настрой. Выдатны настрой. Хоць рэпку спявай, выдатны настрой. Ці нечаканы вынік? Такі вынік нечаканы, што хоць рэпку спявай. Хоць рэпку спявай, выдатны настрой. Гэта ваш адказ. Так. Дзякуй, я яго прымаю. Значэнне фразеалагізма «хоць рэпку спявай». Безвыходнае становішча. Ну што ж, безвыходнае Святлана, становішча. вы адказалі неправільна, але ваш настрой настолькі добры, што мне падаецца, што вы ніколі не сумуеце. Не. Добра, гуляем далей. Колькі гукаў мае слова «падзея»? 5, 6 ці 7? Падзея. Падзея. 5. 5. 5. 5. 5 гукаў. Да. Так. Ну, добра, як скажаце. Мяняць не будзеце? Дарэчы, у вас жа ёсць дапамога сябровак. Ёсць. Крыху пазней? Не, самы час. Шаноўныя маі сяброўкі, дапамажыце, калі ласка, мне у гэтым вельмі дзіцячым, але ж такім для мяне цяжкім пытаннем. Дзяўчаты кажуць 7 гукаў, а вы кажаце 5. А тут яшчэ варыянт ёсць 6. Я даверусь дзяўчынкам, я не буду сумаваць. Зразумела. Ваш адказ? В7. 7. Я прымаю ваш адказ. Святлана. Да. Давайте лічыць разам. Давайте. Першая літара абазначаецца гукам П. П. Другая літара А абазначаецца гукам А. Третья літара Д і З. Один гук З. Дз. Далее літара Е абазначаецца гукам Э. Так, чацвёрты гук. І літара Я, яна стаіць пасля галоснай. Якімі гукамі яна абазначаецца? І А. Ё, А. Усяго 6. 6. Святлана, вы неправільна адказалі. Усё роўна. Я Усміхаюся. усміхаюсь. І гэта добра. І да. Дзякуй. Дзякуй, сяброўкі. Ідзем далей, Святлана, 5-е пытанне. Толькі адзін з варыянтаў напісання наступнага словазлучэння з'яўляецца правільным. Які? Абедзве дзяўчыны, двое дзяўчат ці абое
дзяўчат? Абедзве дзяўчыны пайшлі У школу, у школу на тэрку. на тэлебачанне. Так. 3, 2, 1. Ваш адказ. Абедзве дзяўчыны. А. Я приняла ваш отказ. Добра. Давайте разглядать. Зборны лічэбнік двое ужываецца, калі ў складзе словазлучэння гаворыцца пра асоб мужчынскага полу. Двое хлопцаў. У нас двое дзяўчат. Лічэбнік абое ужываецца, калі ў складзе асобы рознага полу. Напрыклад, хлопец і дзяўчына. Абое. А у нас абедзве дзяўчыны, гэта правільны адказ. Дзякуй. Малайчына. Ну і яшчэ одно пытанне фінальнае. Выберыце правільны варыянт напісання прапанаванага назоўніка ў творным склоне адзіночнага ліку. Як правільна? Туфлем, туфляй ці туфлёй? У творным склоне адзіночнага ліку. Туфлем, туфляй, туфлёй. Туфлёй, каб было весялей. Туфлёй, как было весялей, ці туфляй? Ці туфлем? Туфлем. Туфлем. Варыянт А. Так. Я прымаю ваш адказ. У беларускай мове існуе слова туфель. Ён мужчынскага роду і ў творным склоне. Туфлем. Правільны адказ. Святлана, малайчына. Дзякуй. Вы зарабілі 30 балаў. Вы ўжо пераможца. Але я мушу прапанаваць вам яшчэ одно пытанне. Ну, калі вы хочаце, вы яго бераце і прымнажаеце свае балы. Я спыняюсь на гэтым дасягненні. Дзякуй, Святлана. У няпростай гульні вы зарабілі 30 балаў і вы сёння пераможца. Дзякуй. Я вас віншую. Дзякуй. Нашы фіналісткі атрымалі моцныя ўражанні. Ну а гэты кубак сёння я з задавальненнем перадаю Святлане. Святлана, валодайце, ён цяпер ваш. Дзякуй. Дзякуй, Алена. Нам вельмі пашанцавала сёння быць на тэлебачанні. Мы ўдзячны за такі сюрпрыз. І ўдзячны вам, Алена, за настрой, за ўражанне і тое нешта сакральнае, што застанецца ў нашых сэрцах. Дзякуй. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак, у адукацыі назапасіць веды. Народны досвед раіць, стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.